Wodę swój kubek? Tak, tak, oczywiście. Proszę bardzo. To jest miodem. Jeszcze lepiej będzie. Z miodem, tak? Cały? Cały, no. Proszę bardzo. No, smacznego. Dziękuję. Na zdrowie. Добрый день. А мне с медом, коли ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ой, Олексій, якраз вельми приємно споткати тут земляка у Варшаві за межою. узаємно. Коли Зараз ласка. спробую хоч і напой. Розкажіть, ви що тиждень тут? Ну, штотидзень, але не штодня. Тільки в середу, прикладна 19-й, гэта мой такі час. Що ви роздаєте, розкажіть, коли ласка. Гэта імбіровы напой, вельмі натуральны. Прабачце, трэба адпусціць жанчыну. Але już з цукрам тільки мам. Може бути з цукрам, так? Прошу bardzo. На здоров'я. На здоров'я. Олексій, а чому ти тут? Що ти тут робиш? Я прийшов сюди почастувати людей. Звичайно, в середу я приходжу прикладно о 19 годині. Почастувати людей своїм напоєм. Гэта стала маёй асноўнай дзейнасцю нейкай. А чому ти частуєш людей? З якою метою? Першая думка ў мяне была такая: Польша мяне прыняла. Мяне спачатку прыняла Літва як палітычнага ўцекача, потым мяне прыняла Польша. Прыняла і дала мне, можна сказаць, магчымасць сядзець зараз не ў турме, і нават не мне магчымасць, а маёй сям'і быць больш-менш спакойнымі за мяне, за мой лёс. І за свой таксама, таму што гэта ўсё неразрыўна. І я падумаў, што Польша прыняла, Польша дапамагае. Значыцца, я павінен нечым адплаціць польскаму грамадству. Ну, ісці, напэўна, служыць у паліцыю польскую я, напэўна, не іду там, каб служыць. А вырашыў па-свойму неяк, што ўмею, то і раблю. Мне заўсёды падабалася частаваць людзей, заўсёды падабалася гатаваць. І вось я так склаў усе гэтыя складнікі і атрымалася, што, значыцца, частаваць людзей, дапамагаць, аддзячыць Польшы. І вось я прыйшоў сюды з напоем. Гатую імбірны напой. Гэты напой вельмі карысны для людзей. Акрамя імбіру тут ёсць яшчэ розныя інгрэдыенты. Напрыклад, цытрына, цынамон, мёд. Гэта ўсё дапамагае людзям асабліва перажыць халодны час. Але ніхто не адмаўляецца ад гэтага напою і наадварот з большай яшчэ нейкай ахвотай бралі і ў летні, і ў весновы час. То бок тут у цябе 20 літраў. Так? Так. І калі гэты напой, такое твоё своеасаблівае дзякуй, то тут 20 літраў дзякуй. 20 Можна літраў так дзякуй, назваць. так можна сказаць. Сёння ў рубрыцы «Дзіцячая замова» распавяду вам некалькі моўных цікавінак. Першае. Часам, перакладаючы з рускай мовы на беларускую, робім гэта даслоўна, хоць нашая мова мае свае формы і канструкцыі. Гэтак здараецца чуць памылковыя варыянты. Загадчык аддзяленнем лякарні, загадчыца дзіцячым садком. Тым часам па-беларуску пасля слова «загадчык» ідзе пытанне «загадчык чаго?», а не «загадчык чым?». Таму правільна будзе казаць «загадчык чаго?», аддзялення, загадчыца чаго?, дзіцячага садка. Другая. Тое, што па-руску заўжды называецца точка, па-беларуску у залежнасці ад выпадку будзе называцца або кропка, або пункт. Прычым часцей людзі памылкова гавораць слова кропка, і дзе трэба, і дзе не трэба. Хоць правільна будзе менавіта пункт. Гэтак кропка мы скажам пра знак на пісьме або ў матэматыцы. Напрыклад, напрыканцы сказа трэба ставіць кропку. Скажам пра нешта малое, напрыклад, кропка ад цвіка. А вось слова «пункт» нашмат шырэйшае ў сваім ужыванні. Святая гара – найвышэйшы пункт Беларусі. На кірмашы было з 100 гандлёвых пунктаў. Да пункта кіпення заставалася секунд 20. Пунктам апоры ў сваёй працы студэнт абраў архіўныя звесткі. Часта людзі робяць памылкі і ва ўстойлівых канструкцыях, гаворачы «кропка гледжання», «кропка адліку». Хоць правільна будзе «пункт гледжання» і «пункт адліку». А чаму ты мусіў з'ехаць з Беларусі? Гэта было цяжкае, канешне, рашэнне, але гэтае рашэнне
я прыняў, можна сказаць, не столькі для сябе, колькі для сваіх блізкіх, каб ім проста было спакайней. Зразумела, што я не мог пасля выбараў, не мог я спакойна глядзець на тое, што адбывалася ў Беларусі. Пасля выбараў 12 ці 11 мяне затрымалі, прыйшлі дадому, прыйшоў Губопік, затрымалі жніўня, так. Прычым, ну, падазрэнне, як яны казалі, канешне, гэта толькі іхныя словы, але падазравалі мяне ў арганізацыі непарадкаў, па іхных словах. А ты сам адкуль? З Бярозы. Вот. Ну і я думаў, канешне, што ў мяне не атрымаецца так хутка выйсці з-за кратаў, таму што я ўжо нават так і прыкідваў, што пару гадоў мне павінны даць. Але, ну, адбылося так, што і суд прайшоў хутчэй, чым звычайна. Звычайна суд на 3-е суткі ідзе. У мяне суд быў на 2-е суткі. Мне прысудзілі толькі штраф і адпусцілі. І адпусцілі, але з гэтай падпіскай, што паўторнае затрыманне і ўжо будзе крымінальны артыкул. А ты сапраўды удзельнічаў у пратэстах? Я нават не столькі удзельнічаў. Зразумела, на чым баку я стаю. Гэта было зразумела, і ў Бярозе гэта ведаюць усе, таму што я беларускамоўны, таму што, мне здаецца, адэкватны чалавек не можа падтрымліваць рэжым, які зараз існуе на Беларусі. А якія былі ўмовы ў ізалятары? Умовы ў нас цяжкія, складаныя, але мы ўсе разам. Вось гэта, напэўна, іно нас падтрымлівала. І самы такі быў смешны момант, калі людзі пачалі пералічваць тое, што яны бы зараз хацелі з'есці. Перад сном гэта было, таму што ўсім, канешне, хацелася есці. Вот. І проста хтосьці пачаў там, вось, а я бы там шубу з селядцом. Хтосьці, там, а я бы шашлыкоў зараз. І вось ты ляжыш такі галодны на гэтых нарах, і вось такі, да, і такія, ну, марыш, не марыш, але насамрэч салодка, на душы салодка было. Салодка і смачна. І, ну, мне гэта вельмі спадабалася, таму што настрой быў у нас, насамрэч, у нас быў настрой на перамогу, і ў мяне ён такі застаецца, гэты настрой, таму што мне здаецца, што самае галоўнае, што мы ўбачылі адзін аднаго. У Бярозе я працаваў у сямейным бізнесе. У нас кнігарня, канцелярскія тавары. Я дапамагаў сваім людзям і адчуваў сябе патрэбным. І вось, напэўна, для мяне вельмі важна тут, і я хацеў пра гэта сказаць, што тое, што я выказваю сваёй справай, я выказваю нейкую салідарнасць з Польшай, гэта так, але яшчэ, напэўна, для мяне вось гэты напой і быць сярод людзей, якім горш, чым мне. Напэўна, гэта таксама нейкая тэрапія, нейкая падтрымка, таму што я адчуваю сябе патрэбным. Так якія ты планы маеш тут у Польшчы на жыццё? Я бы хацеў заснаваць фірму, пакуль што маленечкую, толькі з сябрам. Мы бы хацелі, у мяне ёсць сябар-кухар, ён таксама беларус, ён зараз збіраецца прыехаць у Польшу і дапамагаць мне гатаваць напой, а я ўжо буду яго неяк прадаваць. А я бы хацеў гэта зрабіць танна і каб кожнаму было гэта даступна. І, канешне, хацеў бы дапамагаць яшчэ беларусам з працай. А ты прыдумаў, можа, ўжо назву для сваёй фірмы? Назва ёсць «Імбір» фірма. Ага, вельмі проста і выразна. Да. Фірма венікаў не вяжа, фірма вяжа дзеркачы. А вось ты казаў, што сілавікі, праз тое, што ты беларускамоўны, ведалі, што ты падтрымліваеш пратэсты. Як так сталася, што беларуская мова сталася маркерам пратэстаў? У мяне ёсць на гэтую на гэтую сітуацыю свой погляд. Мне здаецца, што улады, рэжым хацеў бы мець савецкіх беларусаў у сябе, каб беларусы забыліся на мову, культуру, традыцыі, гісторыю, каб яны памяталі гісторыю толькі ад 39-го году, і пры гэтым у 39-м годзе не адбылося нічога, акрамя аб'яднання Беларусі. Так думае рэжым.
Рэжым хоча, каб людзі ці то славілі савецкую Беларусь і размаўлялі па-беларуску і казалі, што вось як жа падтрымлівалі ў савецкі час беларускую мову, вось, ці то размаўлялі па-расейску. Канешне, такая ў іх думка, таму што ім патрэбныя гэтыя савецкія беларусы. Ім не патрэбныя беларусы як нацыя, не патрэбныя беларусы як народ адзіны. Вось, мова гэта у прынцыпе ўсё, што ёсць у народу, таму што ўсё астатняе іно, я, напрыклад, не магу зараз узяць з галавы, дастаць нейкую кнігу, там, можа быць, нейкі твор мастацтва, які належыць нам, беларусам, які зрабіў хтосьці, напісаў ці намаляваў хтосьці з нашых продкаў. А мову я магу захаваць унутры сябе. І гэта тое, што не дае мне перарабіцца на гэтага савецкага беларуса, напэўна. Я не лічу, што гэта вельмі дрэнна быць савецкім беларусам, но, на мой погляд, мы павінны захаваць тое, што нам перадалі нашыя продкі. А нашыя продкі перадалі нам, данеслі праз гэтыя ўсе войны, праз усе акупацыі, якія былі проста на нашай тэрыторыі, праз забарону беларускай мовы, праз розныя рэжымы, абсалютна. Але яны захавалі для нас беларускую мову. І я лічу, што трэба яе несці, але так не лічуць тэрарысты, якія зараз знаходзяцца ва ўладзе у Беларусі. Вось такое. І жыве Беларусь. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Сёння вы можаце пачуць і напітак, і пітво, і напой, і нават трунак. Што гэта? Поўныя сінонімы ці словы з рознымі значэннямі, і якія найлепей ужываць у сучаснай мове. Яшчэ на пачатку нулявых у слоўніку пад рэдакцыяй Кандрата Крапівы можна было знайсці такі пераклад расейскага слова «напітак». Увага! Напітак! Які сюрпрыз! А слова «напой» там зусім не было. У іншых крыніцах яно сустракалася, але з памятай састарэлае. І толькі зусім нядаўна напой, які, дарэчы, шырока прадстаўлены ў слоўніках 20-х гадоў 20-го стагоддзя, быў прызнаны афіцыйнымі лексікографамі. Ура! Цяпер, нібыта, гэтае слова мы можам ужываць з поўным правам, хоць насамрэч яно нікуды не знікала з беларускай мовы. Сёння якраз слова «напітак» некаторыя носьбіты нашай мовы імкнуцца пазбягаць, бо яно выдае на непажаданы для нас русізм. Добра, дык а што такое пітво? Гэта слова, вядомае яшчэ старабеларускай мове, з'яўляецца сінонімам слову «напой», але ўжываецца сёння нашмат радзей за яго. Са старабеларускага лексікону да нас прыйшло і слова «трунак». Так называюць менавіта алкагольны напой, прычым звычайна моцны. Гарэлка, самагонка, крамбамбуля, размаітыя настойкі – гэта ўсё трункі. Але ў беларускай дыялектнай мове ёсць назвы і для слабых алкагольных напояў. Так Рыгор Барадулін у сваім вушацкім словазборы падае слова «сікман» – слабы на градусы напой. Сікману чарку наліець, яму вочы задурманіць. Нейкага сікману наліла, і гэта за пачастунак лічыць. Хоць якога сікману дай, галава шчапаецца. Ты ўжо учора насікманіўся. Давай працуй. Дарэчы, некаторыя напоі ў нашай багатай мове могуць называцца таксама і адным словам. Бярозавік, кляновік, траўнік. Гэта так званая безэквівалентная лексіка ў параўнанні з расейскай мовай. То бок на расейскую яна перакладаецца не адным, а некалькімі словамі. Напрыклад, бярозавік, берёзавы сок, кляновік, кліновы сок, траўнік, настойка на травах. Закон эканоміі моўных сродкаў у дзеянні, сябры. Мы жадаем, каб вам елася і пілося, і цудоўна жылося. А таксама пілося і елася, і ўсё жыццё хацелася.